У выніку трьох поділів Речі Посполітої давня мара російських і світських і духовних верхов здійснилася. Білоруські землі були захоплені і стали часткою Російської імперії. 25 листопада 1795 года Станислав Август Понятовский подписывая акт отречения от короны. Держава, Речь Посполитая, перестает існувати. Для наших земель начинается новая эпоха у складе Усходней империи. Маль 4 миллиона человек становятся подданными иншей краины. Нема ніяких подстав казати, що уключення білоруських земель у склад Російської імперії було неким уз'єднанням, актом уз'єднання. Це неправда. То була чистої води окупація. І теза, дуже важлива теза російсько-совєтської історіографії, яку і нам, студентам білоруським, студентам-історикам, убивали в голову, про одвічне імкнення білоруського народу уз'єднатися з братнім русським народом, це звичайний подман. Сподівання тих магнатів, хто вірив у відновлення Великого князства Литовського як частку Російської імперії, оказуються марними. Повночно-західний край, так тепер називалася територія нашого былого господарства, на російський манер був поділений на губерні, повіти і волості. Магдебурское право городов касовалось. На заходних землях былого Великое князство новая улада заховала назву Литва, а вось усходние теперь назывались по-новому Белоруссия. Царские керовники активно имкнулися замацовать новую назву, якая повинна была подкреслить, что жихары этих землев тые же русские, только троху иншие. Як мы ведаем, назва прижилась. Менавіта з гэтых причинов уже у часы сучасной незалежности многие патриоты называли себе не белорусами, а литвинами, як наши продки с часов заснавання Великого князства Литовского. Парадокс у тым, што пасля інкарпорацыі беларускіх земляў у склад царскай імперіі якраз можна казаць у першыя дзесяцігоддзі пра поспехі не русіфікацыі, а паланізацыі. У Пецербурзе вырашылі, што прасцей мець справу з адным народам, з палякамі і на гэтай тэрыторыі, на якую глядзелі як на частку Польшчы. І таму у навучальных установах, увогуле у культуры панавала польская мова. Карыстаючыся гэтым дазволам Петербурга, паланізатары дасягнулі вялікіх поспехаў. А як гэта зноў жа не дзіўна на першы погляд выглядае. Правда, забегаючи наперед, треба сказати, що ситуація різко зміниться після повстання 1831 року, коли, дякуючи жорсткій позиції Муравйова-Вєшельника, на зміну цієї полонізації прийде метанакеравана, добре продумана русифікація. Дія Литовського статуту відмінялася. Замест яго уводзілася расійскае заканадаўства. У справаводстве і дзяржаўных установах загадвалася ўжываць рускую мову, а ў склад кіраўніцтва набіраць рускіх чыноўнікаў. Пачалі адчыняцца першыя рускія школы. Зрэшты, яшчэ Кацярына не асабліва ціснула на літоўскую шляхту, чакаючы ад яе толькі прысягі на веру. Тымі ж, хто найвайстрэй адчуў смак новай улады, былі сяляне. Многія з іх, хто раней быў асабіста вольны, ператварыліся ў прыгонных.
До того ж сяляне обкладаліся больш высокім падаткам, ды абавязваліся несці яшчэ і рэкруцкую павіннасць. На змену расфармаванаму прафесійнаму войску Вялікага княства Літоўскага прыйшлі нечуваныя, раней невядомыя нашым продкам рэкруцкія наборы. У рекруты брали молодых, здоровых мужчин во возрасте от 19 до 35 годов. До 1793 года яны служили пожыццёва. Это значит, развітваючыся с рекрутом, ягоныя сваякі як бы проводили его уже на той свет. А таким чином наши белорусские хлопцы рабіліся гарматным мясам у захопніцкіх войнах расійскага царызму. За гады кіравання Кацярыны і Павла I расійскае войска папоўнілі амаль 300 тысяч беларусаў. Термін службы складаў 20 гадоў. Я раскажу такі эпізод, як расійскія афіцэры пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай апісвалі новыя землі, новых людзей, якія далучаны былі, калі яны взялі частку ўсходняй Беларусі в 1772 годзе. І тады была мода адукаваных людзей пісаць дзённікі. И вот писали про этих тутэшых селянов, что они совершенно не похожи на наших великорусских крестьян, ходят во всем белом, чисто бреются, некоторые носят длинные усы, не выпускают изо рта трубки курительные, а самое страшное ругательство – пробачьте, поцелую сраку. Для них это была новина. То есть они-то описывали, бачили, как абсолютно новый край. Нецярпімым было стаўленне новай улады і да уніятаў. Усіх грэка-каталікоў адпаведным царскім указам тэрмінова належала перавесці ў праваслаўе. Новая адміністрацыя асабліва не цырымонілася, перапісвала ў новую веру цэлымі вёскамі. Некаторыя вернікі, каб пазбегнуць гэтага, самі прымалі каталіцтва. Так нашае гаспадарства пачало сваё існаванне ў складзе ўсходняй імперыі. Это был крок назад, до умацавання прыгонніцтва, до эканамічнай адсталасці, до паступовай страты нацыянальнай самаідэнтыфікацыі. Фактычна адбылося за тых тры падзелы. Нас вырвалі з еўрапейскага кантэксту. Пачалі ламаць нашы традыцыі, нашу ментальнасць, знішчаць нашу мову. И вот это была российская оккупация Беларуси. А напереди наш народ чакала еще одна беда, что снова спустоша край и принесе горе простым людям. Снова белорусские земли становятся закладником российской военной авантуры. На этот раз с наполеоновской Францией.